Малюся за цябе, Беларусь, за тваіх дачок і сыноў, каб была паміж намі любоў. Я малюся да Бога і прашу. Хай прыйдзе да цябе Божае слова, хай сыдзе на цябе. Божая радасць увайдзе ў нашыя сэрцы. Да Бога любоў і дабрата. Хрыстова любоў. І хоць цяжкія дні існуюць, і шмат злога ёсць між людзьмі, Божа, край наш, прашу, не пакінь, захавай ад няшчасця і граху. Хай прыйдзе да цябе Божае слова, хай сыдзе на цябе. Божая радасць увайдзе ў нашыя сэрцы. Да Бога любоў і дабрата. Хрыстова любоў, хай прыйдзе да цябе. Божае слова, хай сыдзе на цябе. Божая радасць увайдзе ў нашыя сэрцы. Да Бога любоў і дабрата. Хрыстова любоў. Благаслаўлёнае Валадарства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. У супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой, звышыню і збаўленне душ нашых, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой на ўсім свеце, добры стан святых Божых цэркваў і з'яднанне ўсіх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую Царкву і тых, што з вераю, пашанаю і страхам Божым уваходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За святога Айца нашага сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра Леанарда, богалюбнага уладыку нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства і людзей, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, за ўрад, належныя ўлады і войска і ўвесь беларускі народ, за стойкасць у веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэты горад, за ўсе гарады і краіны, і за верных людзей, што жывуць у іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За добрае надвор'е, багаты ўраджай пладоў зямных і за часы спакойныя, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За падарожнікаў па моры, зямлі, паветры, за нядужых, тых, што церпяць, за зняволеных. Памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу, і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Табе належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Благаславі, душа мая, Госпада, благаслаўлёны Ты, Госпадзе. Благаславі, душа мая, Госпада, і ўсё нутро маё хай славіць імя святое Яго. Благаславі, душа мая, Госпада, і не забывай усіх дабрадзействаў Яго. Ён ачышчае ўсе бясчынствы Твае і аздараўляе ўсе немачы Твае. Шчодры Бог і міласэрны, доўгацярплівы, багаты на ласку. Благаславі, душа мая, Госпада, і ўсё нутро маё хай славіць імя святое Яго. Благаслаўлёны Ты, Госпадзе. Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Твая ёсць дзяржава, і Тваё ўладарства, і сіла, і слава, Айца і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Амінь. Душа мая, Госпада, праз усё жыццё маё буду хваліць Госпада. Буду ў песнях славіць Бога майго, пакуль буду жыць. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Адзінародны Сыне і Слова Бога, Ты несмяротны, дзеля нашага збаўлення захацеў прыняць цела ад Святой Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, і, не зазнаўшы змены, стаўся чалавекам. Ты быў укрыжаваны, Хрысце Божа, смерцю знішчыўшы смерць, будучы адным са Святой Тройцы, роўным славы Айцу і Святому Духу, збаў нас, збаў нас. Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, Тваю, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Ты добры, чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Валадар свет Тваім, успомні нас, Госпадзе, шчаслівыя, убогія духам, бо іх ёсць Валадарства нябеснае. Шчаслівыя тыя, што тужаць, бо яны суцешацца. Шчаслівыя ціхія, бо яны атрымаюць у спадчыну зямлю. Шчаслівыя тыя, што маюць голад і смагу справядлівасці, бо яны насыцяцца. Шчаслівыя міласэрныя, бо яны зведаюць міласць. Шчаслівыя чыстыя сэрцам, бо яны ўбачаць Бога. Шчаслівыя міратворцы, бо яны будуць звацца сынамі Божымі. Шчаслівыя тыя, каго праследуюць за праўду, бо іх ёсць Валадарства нябеснае. Шчаслівыя вы, калі вас крыўдзяць і праследуюць, і кажуць усякую няпраўду на вас дзеля мяне. Радуйцеся і цешцеся, бо ўзнагарода ваша ў небе вялікая. Мудрасць. Устаньце. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да Хрыста, Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, збаў нас, якія пяём Табе. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Хоць іўдзеі запячаталі магільны камень, і жаўнеры сцераглі ўсячыстае цела Тваё, Ты ўваскрос на трэці дзень, Хрысце Спасе, даруючы свету жыццё. Дзеля гэтага сілы нябесныя ўсклікнулі Цябе, Жыццядаўча. Слава ўваскрасенню Твайму, Хрысце, слава валадарству Твайму, слава провіду Твайму, адзіны Чалавекалюбча. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Ты, Божа, уваскрос з магілы ў славе, і свет уваскрасіў сабою. Род людскі Цябе славіць, як Бога, і смерць згінула. Адам, уладару мой, радуецца, і Эва, вызваленая ад путаў, цешыцца і кліча. Ты, Хрысце, той, які дае ўсім уваскрасенне, цяпер і заўсёды на векі вякоў. Амін. Апякунка хрысціян бездакорная, хадайніца да Тварца незаменная, не пагардзі маленнямі грэшнікаў, але як добрая, спешна прыйдзі на падмогу нам, якія клічам Цябе даверліва. Пачуй хутка малітвы, адгукніся на просьбы, Багародзіца, надзейная заступніца тых, што шануюць Цябе. Бо Ты святы, Божа наш, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Будзьма ўважныя, мір усім. І Твайму духу. Мудрасць. Пракімен, хай любоў Твая, Госпадзе, спачыне на нас, бо мы ўсклалі надзею на Цябе. Хай любоў Твая, Госпадзе, спачыне на нас, бо мы ўсклалі надзею на Цябе. Усклікніце, праведныя, Госпаду ў радасці, хвала пасуе праведным. Хай любоў Твая, Госпадзе, спачыне на нас, бо мы ўсклалі надзею на Цябе. Хай любоў Твая, Госпадзе, Пасланне апостала Паўла да Карынцянаў. Слухайма ўважліва. Бог і Айцец Госпада Ісуса, дабраславёны навекі, ведае, што я не хлушу. У Дамаску намеснік караля Арэты пільнаваў горад дамаскійцаў, жадаючы мяне схапіць, але ў кашы мяне спусцілі праз адтуліну ў муры, і я ўцёк ад ягоных рук. Калі трэба хваліцца, хоць гэта і не карысна, то перайду да візій і аб'яўленняў Госпада. Ведаю чалавека ў Хрысце, які 14 гадоў таму, ці ў целе, не ведаю, ці па-за целам, не ведаю, ведае Бог, быў забраны аж да трэцяга неба, і ведаю, што гэты чалавек, ці ў целе, ці па-за целам, не ведаю, ведае Бог, быў забраны ў рай і чуў невыказныя словы, якіх чалавеку нельга перадаць. Гэтым буду хваліцца, а сабою не пахвалюся, хіба што сваёй слабасцю. Калі захачу пахваліцца, не буду неразважлівым, бо скажу праўду. Але я ўстрымліваюся, каб хто не падумаў пра мяне болей, чым ва мне бачыць альбо чуе ад мяне, і на падставе мноства аб'яўленняў. Дадзена мне джала ў целе, пасланец сатаны, каб біць мяне, каб я не хваліўся. Таму я тройчы паліў Госпада адхіліць ад мяне гэта. Але Гасподзь сказаў: «Хопіць табе маёй ласкі, бо моц удасканальваецца ў слабасці». Найбольш ахвотна буду хваліцца сваёй слабасцю, каб жыла ва мне моц Хрыста. Мір табе, чытанне. І твайму духу, алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Бог дае помсту і пакарае мне людзей. Алілуя, алілуя, алілуя. Ён памнажае збаўленне караля свайго і праяўляе спагаду памазанніку свайму Давіду і пакаленню яго давеку. Алілуя, алілуя, алілуя. Мудрасць, устаньце, будзем слухаць Святое Евангелле. Мір усім. І твайму духу. Чытанне Святога Евангелля паводле Лукі. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слухайма ўважліва. Сказаў Гасподзь: «Як вы хочаце, каб рабілі вам людзі, так і вы ім рабіце. А калі вы любіце тых, што любяць вас, якая вам за гэта падзяка? Бо і грэшнікі любяць тых, хто іх любіць. І калі робіце дабро тым, хто вам робіць дабро, якая вам за гэта падзяка? Бо і грэшнікі тое самае робяць. І калі пазычаеце тым, ад каго спадзяецеся атрымаць назад, якая вам за гэта падзяка? Бо і грэшнікі пазычаюць грэшнікам, каб атрымаць назад столькі ж. Але вы любіце ворагаў вашых і дабро рабіце, і пазычайце, ні на што не спадзеючыся, і будзе ўзнагарода ваша вялікай, і будзеце сынамі Усявышняга, бо Ён добры для няўдзячных і злых. Дык вось будзьце міласэрныя, як і Айцец ваш міласэрны. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слава Ісусу Хрысту! Слава навекі. Дарагія браты, сёстры, сябры, тэма сённяшняга ўрыўку Евангелля «Залатое правіла». Так звычайна называюць слова Ісуса, калі Ён гаворыць: як вы хочаце, каб рабілі вам людзі, так і вы ім рабіце. Аднак вельмі часта апаненты хрысціянам закідаюць нам, Ісусу, што ён нічога новага не выдумаў, бо гэтае залатое правіла, яно існавала задоўга да Ісуса. Давайте прыгледзімся, ці сапраўды гэта так. Гэта праўда, што шматлікія філосафы, і у тым ліку грэцкія, і не толькі грэцкія, але, здаецца, і ў Індыі, цяпер ужо дакладна не ўзгадаю, фармулявалі залатое правіла. Больш таго, такія намаганні сфармуляваць залатое этычнае правіла, яно існавала і ў апошнія часы. Розныя філосафы сучасныя намагаліся і, напэўна, намагаюцца гэта зрабіць. Залатое правіла этыкі. Але што вельмі знакава ва ўсіх гэтых фармулёўках, якія робяць філосафы і старажытныя, і сучасныя. А знакава гэта тое, што фармулююць яны гэтае залатое правіла у негатыўнай форме. Што гэта значыць? Яны гавораць так: не рабіце нічога такога людзям, чаго вы б не хацелі, каб зрабілі вам. На першы погляд тое ж самае, аднак існуе розніца. Розніца палягае на тым, што Ісус, ён заахвочвае нас выйсці з зоны камфорта, в якой мы знаходзімся вельмі часта, этычнай зоне камфорта. Прапануе Господ нам выйсці насустрач чалавеку, які, быць можа, чакае, ці нават і не чакае дапамогі ад нас. Недастаткова проста займаць пасіўную пазіцыю ў адносінах да бліжніх, да людзей. Недастаткова запэўніваць сябе такімі словамі, што я нічога дрэннага не раблю, і гэтага павінна быць дастаткова. Господ займае іншую пазіцыю. Ён гаворыць: рабіце так, як вы хацелі б, каб і вам зрабілі. І што страшна, можна было б так ужыць такое слово страшна, бо гэта сапраўды, асабліва, калі узгадаць апошнія падзеі ў нашым грамадстве, цяжка неяк прымірыцца з тым, што гаворыць Господ. А ён гаворыць: любіце ворагаў вашых і дабро рабіце. Любіце ворагаў вашых. Гэта актыўная пазіцыя не датычыць толькі нашых бліжніх, тых, каго мы добра ведаем і каго мы любім, ці проста маем да нейкага сімпатыю. Гэта актыўная пазіцыя рабіце дабро тым, хто вас не любіць, хто з'яўляецца вашым ворагам, яна, прынамсі, здзіўляе. Але такое Слово Божие, так гаворыць Господ. Гэта выклік для кожнага з нас. І мне здаецца, што сёння ў нашай краіне гэтае Слово Божие, яно пачынае працаваць у людзях. Людзі пачынаюць займаць актыўную пазіцыю. У адносінах да бліжняга. Яны хочуць рабіць дабро не толькі сваім сябрам і суседзям, але нават гатовыя зрабіць крок насустрач тых, каго лічаць сваім ворагам. Вядома, нельга выканаць гэтую максіму, да якой заклікае нас Господ, калі мы не будзем у Хрысце і з Хрыстом, калі мы не будзем напоўнены Святым Духам, дык будзем жа маліцца пра гэтага Святога Духа, які нас умацуе і дасць нам сілы здзейсніць Слова Божае, быць не толькі яго слухачамі, але і выканаўцамі. Амінь. Скажем все разом, от всей души, всей думки наши скажем. Господи, смилуйся. Господи, всемогутный, Боже Отцом наших, молимся Тебе, пошуй нас и смилуйся. Господи, смилуйся. Смилуйся над нами, Боже, по воде Твоей великой милосердности, молимся Тебе, пошуй нас и смилуйся. Господи, смилуйся, Господи, смилуйся, Господи, смилуйся. Еще молимся за святого Отца нашего, сусветного епископа Франтишка, Папу Римского, достойного архипастыря Леонарда Боголюбного, владыку нашего архимандрита Сергея и всех у Христе брату наших. Господи, смилуйся, Господи, смилуйся, Господи, смилуйся. Еще молимся за Бога, сторожевую краину нашу Беларусь, за урад належную лады и войска, и весь белорусский народ, за стойкостью веры, мужностью в выпробованиях и верность своему народу всех нас. Господи, смилуйся, Господи, смилуйся, Господи, смилуйся. Еще молимся за братов наших, святород, диаконов и монахов, и всех братов и сестр наших у Христе. Господи, смилуйся, Господи, смилуйся, Господи, смилуйся. Еще молимся за годных памяти, засновальников этой святой церквы, и за всех ранее пришедших отцов и братов наших, які тут и на кожных іншым месцы спаживают. Господи, смилуйся, Господи, смилуйся, Господи, смилуйся. Еще молимся за все человечество, якое терпит с причины поширения эпидемии, за всех бездопоможных и разгубленных, за хворых и за тых, кто отдан им служить, а так само за померлых. Господи, смилуйся, Господи, смилуйся, Господи, смилуйся. Всемогутный вечный Боже, глянь ласкаво на смушенное человечество, якое шукает в Тебе поратунку, стримай поширение страшных хвороб и смерти, как знов все смогли радоваться даром Твоей ласки, молимся Тебе, пошуй нас и смилуйся. Господи, смилуйся, Господи, смилуйся, Господи, смилуйся. Яшчэ молимся за доброчинцев этой святой церквы, за тых, что приносят дары, працуют и спевают ее, и за всех тут присутных людей, які чекают от Тебе богатства Твоего смилования. Господи, смилуйся, Господи, смилуйся, Господи, смилуйся. Мудрость, как мы, будучи, завсёды подаховывает Твою могутную владу, Тебе славу отдавали Отцу и Сыну и Святому Духу, Тебе завсёды и на веки веков. Аминь. Мы, что тайным способом, мы, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра Леанарда Богалюбнага, уладыку нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, урад, належныя ўлады, заснавальнікаў і дабрачынцаў гэтай святой Царквы, вас і ўсіх прававерных хрысціянаў, хай успомніць Гасподзь Бог у сваім валадарстве на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Каб нам прыняць уладарства, якога не бачна, не бачна, суправаджаюць анёльскія сілы. Алілуя, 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 алілуя. Дапоўнім малітву нашу Госпаду. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэту святую Царкву і ўсіх, што з вераю, пашанай, страхам Божым уваходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Міласэрнасцю адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Твой усесвяты добры жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Мір усім. І Твайму духу. Будзем любіць адзін аднаго, каб нам аднадушна вызнаваць Айца і Сына, і Святога Духа, Тройцу адзінасутную і нераздзельную. Дзверы мудрасці, будзьма уважлівыя. Веру ў адзінага Бога Айца Усемагутнага, Творцу неба і зямлі, бачнага ўсяго і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага, ад Айца народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла, праўдзівага Бога ад праўдзівага Бога, народжанага, не створанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё стала быць. І Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба, прыняў цела ад Духа Святога і Марыі Дзевы і стаўся чалавекам, быў укрыжаваны за нас пры Понцкім Пілаце, цярпеў і быў пахаваны, і на трэці дзень уваскрос згодна з Пісаннямі, і ўзышоў на неба, і сядзіць па правай руцэ Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, і Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Госпада Жыватворчага, які ад Айца паходзіць, якому належыцца пакланенне і слава разам з Айцом і Сынам, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную святую паўсюдную апостальскую Царкву, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амінь. Станем добра, станем са страхам, уважліва святое ахвяраванне ў міры прыносіць. Дар міру, ахвяру хвалы. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста, любоў Бога Айца і супольнасць Святога Духа, хай будуць з усімі вамі. І з дзякуем Табе і Твайму адзінароднаму Сыну, і Духу Твайму Святому. Дзякуем за ўсе дабрадзействы, вядомыя і невядомыя, яўныя і тайныя, якімі Ты нас абдарыў. Дзякуем Табе і за гэту службу, якую Ты захацеў ласкава прыняць з нашых рук. Хоць перад Табою стаіць вялікае мноства арханёлаў, безліч анёлаў, херувімы і серафімы, шасцікрылыя шматвокія, якія, узняўшыся высока на крылах, пераможную песню пяюць, усклікаючы, прыпяваючы і кажучы. Святы, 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 Господ сил, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Асанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе, Асанна на вышынях. З гэтымі благаслаўлёнымі сіламі, чалавекалюбны Уладару, і мы ўсклікаем, кажучы: Святы, усесвяты Ты, адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы. Святы, усесвяты Ты, і вялікая хвала Твая. Ты так палюбіў Твой свет, што Сына Твайго адзінароднага паслаў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. І Ён, прыйшоўшы і споўніўшы ўвесь провід для нас, у ношу, якую Яго выдалі, або хутчэй, калі Ён сам аддаў сябе за жыццё свету, узяў хлеб у свае святыя, усечыстыя, бязвінныя рукі, аддаўшы падзяку, паблагаславіўшы, асвяціўшы і разламаўшы яго, даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: Бярыце, ешце, гэта Цела Маё, што за вас ломіцца для адпушчэння грахоў. Амін. Таксама чашу пасля вячэры, кажучы: Піце з яе ўсе, гэта Кроў Мая новага запавету, што за вас і за многіх праліваецца для адпушчэння грахоў. Амін. Мы ж, памятаючы гэты збаўленны запавет і ўсё, што для нас здарылася, крыж, пахаванне, уваскрасенне на трэці дзень, усход на неба, сядзенне па правай руцэ другое слаўнае прыйсце, прыносім Табе Тваіх, дзеля ўсіх і за ўсё. Цябе хвалім, Цябе благаслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, і молімся, і молімся, і молімся Табе, Божа наш, Божа наш. Асабліва за найсвятую, усечыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю. Дастойная сапраўды называць шчасліваю Цябе, Багародзіцу, вечна благаслаўлёную і беззаганную, Маці Бога. серафімаў, што захаваўшы дзявоцтва, радзіла Бога Слова, існую Багародзіцу, Цябе возвялічваем. Насамперш, успомні, Госпадзе, святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага і дастойнага архіпастыра Леанарда Багалюбнага Уладыку нашага архімандрыта Сяргея, захавай для святых Тваіх Цэркваў у супакоі, цэласці, добрай славе, здароўі і даўгалецці, каб яны маглі верна навучаць нас словам Тваёй праўды. І ўсім, і ўсё. І дай нам адзінымі вуснамі, адзіным сэрцам славіць і выхваляць Тваё пачэснае і велічнае імя, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. І хай будуць міласці велікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. І з духам Тваім. Успомніўшы ўсіх святых яшчэ супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Прынясем асвячаныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на свой святы нябесны духоўны ахвярнік, як адмысловую духмянасць духоўную, паслаў нам узамен сваю боскую ласку і дар Святога Духа, памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам вызваліцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Каб увесь гэты дзень быў дасканалы, святы, мірны і бязгрэшны, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Анёла спакою, вернага настаўніка, апекуна душ і целаў нашых, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Прабачэння і адпушчэння грахоў і правін нашых, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Усяго, што добра і карысна для душ нашых, і супакою для свету, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Каб далейшы нашага супакой і пакаянне правесці, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Хрысціянскага канца жыцця нашага, бязбольнага, бездакорнага, спакойнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым просім. Дай нам, Госпадзе. Папрасіўшы адзінства веры, супольнасці Духа Святога, самі сябе, адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. І зрабі нас дастойнымі ўладару з поўным даверам і без асуджэння, смець звяртацца да Цябе, Бога Нябеснага, і Айца, і казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё валадарства і сіла і слава Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Мір усім. І Твайму духу. Галовы вашы Госпаду схіліце. Табе, Госпадзе. Глянь, Госпадзе, з нябёсаў на тых, што схілілі галовы свае перад Табою, бо яны не схілілі іх перад целам і крывёю, перад Табою, усемагутным Богам. Дык вось уладару прынесеныя тут дары ўсім пораўну раздай кожнаму паводле патрэбы, будзь з падарожнікамі, паловы на зямлі і ў паветры, аздараві хворых, лекару душ і цела, ласкаю, міласэрнасцю і чалавекалюбствам. Адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлены Ты, Твой усесвяты добры жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Божа, будзь спагадны мне грэшнаму, змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадны мне грэшнаму, змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадны мне грэшнаму і змілуйся нада мною. Будзьма уважлівыя, святыя рэчы для святых. Адзін святы, адзін Госпад, Ісус Хрыстос, на славу Бога Айца. Амін. Хваліце Госпада з нябёсаў, хваліце Яго на вышынях. Алілуя, алілуя, алілуя. Веру, Госпадзе, і вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога Жывога, што прыйшоў на свет збавіць грэшнікаў, сярод якіх я самы першы. Веру таксама, што гэта сапраўды Тваё святое Цела і пачэсная Кроў. Малюся Табе, жалься нада мною і даруй мне мае правіны вольныя і бязвольныя, якія я зрабіў словам і ўчынкам, свядома і несвядома, і дай мне без асуджэння прыняць Твае святыя тайны для адпушчэння грахоў і жыцця вечнага. Зрабі мяне сёння, Сыне Божы, удзельнікам Тваёй тайнай вячэры. Я не здраджу ворагам Тваёй тайны і не дам пацалунку, як Юда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, у Тваім валадарстве. Няхай прыняцце святых Тваіх тайнаў будзе мне не на суд і асуджэнне, але для аздараўлення душы і цела. Са страхам Божым, вераю і любоўю падыходзьце. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасподзь Бог, і Ён з'явіўся нам. Цела Хрыстова прыміце, каштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя. Жаждуце крыніцы незнароднасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Збаў, Божа, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Мы бачылі праўдзівае святло, прынялі Духа Нябеснага, знайшлі веру праўдзівую, пакланяемся нераздзельнай Тройцы, Твая на нас збавіла. Благаслаўлёны Бог наш на ўсе часы, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Хай нашы вусны будуць поўныя хвалы Тваёй, Госпадзе, каб нам пяяць славу Тваю, бо Ты зрабіў нас дастойнымі быць удзельнікамі святых Тваіх боскіх, несмяротных і жыватворчых тайнаў. Захавай нас у Тваёй святасці, каб нам увесь дзень навучацца Тваёй справядлівасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Устаньце, атрымаўшы боскія, святыя, ўсячыстыя, несмяротныя, нябесныя, жыватворчыя, страшныя Хрыстовыя тайны, дастойна падзякуем Госпаду. Госпадзе, змілуйся. Бійся, жалься Твой, сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Папрасіўшы, каб гэты ўвесь дзень быў дасканалы, святы, мірны і бязгрэшны, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Ты освящение наше, Тебе славу отдаем Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды и на веки веков. Амінь. Будем с миром. Богу імя Гасподняе. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, які благаслаўляеш тых, што благаслаўляюць Цябе, асвячаеш тых, што ўскладаюць на Цябе надзею, збаў людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Захавай у цэласці Царкву Тваю, асвяці тых, што любяць красу дому Твайго. Ты іх услаў Тваю боскую сілу, і не пакінь нас, які спадзяёмся на Цябе, даруй спакой усяму свету, цэрквам Тваім, нашаму беларускаму народу, далейшаму ладу нашаму і ўсім людзям Тваім. Бо ўсякае добрае дарэнне і дар дасканалы зыходзіць згары ад Цябе, Айца святла. І мы Табе славу, падзяку і пакланенне аддаём Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Сусветны Уладару, спрадвечны Божа, Ты ўвесь свет стварыў, законы для ўсяго ўстанавіў, кожнаму месца прызначыў, а род людскі так бясконца палюбіў, што Сына Свайго Адзінароднага паслаў на зямлю, каб усе слухалі Ягоную навуку і, ідучы следам за Ім, увайшлі ў Тваё нябеснае валадарства. Мы, дзеці беларускага народу, як маглі, слухаліся Тваіх загадаў, але дзеля чалавечай слабасці часта падалі і зневажалі Цябе сваімі грахамі. Цяпер молім Цябе шчыра, даруй нам нашы правіны, нашу нядбайнасць у адносінах да сябе і да іншых, даруй таксама тым, хто крыўдзіў нас і зневажаў. Барані нас ад крыўды варожай і дай нам і ворагам. хрысціянскай любові, дай нам еднасць веры, згоду ў грамадскім і сямейным жыцці, загаі нашы асабістыя і народныя раны душы, якія мы самі сабе ўчынілі або ад непрыяцеля атрымалі ў нашым штодзённым жыцці, асвяці наш розум Тваім евангельскім святлом, каб мы, захоўваючы Твае прыказанні, перамаглі ўсе цяжкасці і цярпенні і заўсёды Цябе благаслаўлялі. Пашлі беларускаму народу ахвярных слугаў сваіх, якія праведным і сумленным і мудрым жыццём і дзейнасцю вялі б яго да лепшай долі. Дай нам святое духавенства, благаславі нашы сем'і, каб у кожнай з іх дбалы бацька і ахвярная маці, злучаныя шчырай святой любоўю, выхоўвалі Табе на славу, а бацькаўшчыне на карысць сваіх дзетак. Асаблівую ласку дай моладзі, каб яна атрымала глыбокае хрысціянскае ўзгадаванне і вырасла на карысных сыноў і дачок свайго народу. Благаславі нашы дачасныя дастаткі, не дай гінуць марна тым талентам, якія Ты пасылаеш у наш народ, але дай ім свабодна развівацца і закрасаваць Табе на славу і ўсяму людству на карысць. Благаславі працу сялянаў на раллі, работнікаў на фабрыках, вучоных і пісьменнікаў, мастакоў, каб з іхняй дапамогай беларускі народ мог разумна і прыгожа жыць і развівацца. Цябе, Усячыстая Багародзіца і наша Нябесная Маці, просім, пакрый нашу краіну Тваім святым покрывам і будзь нашай апякункай і заступніцай. І Ты, святая Ефрасіння, асветніца Беларусі, і ўсе святыя заступнікі беларускага народу, маліцеся за нас няспынна, каб мы сталіся народам святым, які выконвае волю Божую і сваё пасланство, і каб мы ўнеслі свой уклад у агульнае дабро тут на зямлі, а ў прышлым жыцці атрымалі вечнае шчасце і няспынна аддавалі славу, пашану і пакланенне Богу Тройцы Адзінаму, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Благаславенне Гасподняе хай будзе на вас ласкаю, любоўю і чалавекалюбствам на ўсе часы, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Ойча, благаславі. Хрыстос, праўдзівы Бог наш, які ўваскрос з мёртвых, малітвамі Усячыстай сваёй Маці, святых слаўных і годных пахвалы апосталаў, між святымі айца нашага Яна Залатавуснага, арцыбіскупа Канстанцінопальскага, малітвамі святога Язафата, арцыбіскупа Полацкага, малітвамі святамучаніка Іератэя, біскупа Афінскага, малітвамі святых слаўных і роўных апосталаў, настаўнікаў славянскіх Кірыла і Мятода, між святымі айца нашага Кірыла, біскупа Тураўскага, святой Маці нашай Ефрасінні Полацкай, асветніцы Беларусі, усіх святых заступнікаў беларускага народу, малітвамі святых і праведных Бога Айцоў Якіма і Ганны, усіх святых, хай змілуецца над намі, збавіць нас, бо Ён добры чалавекалюбец. Амін. Хрыстос пасярод нас. Ёсць і будзе. Кароткія аб'явы. Наступная боская літургія ў нядзелю адбудзецца а 16 гадзіне. Гэта таму, што я еду ў камандзіроўку ў Івацэвічскую парафію. І ўжо адтуль прыеду на 16 гадзін. Таму мы пераносім службу на 16. І для тых, хто нас аглядае анлайн, быць можа, гэта таксама будзе для некаторых новы час больш просты. Паглядзім. А зараз заспяваем Магутны Божа і так, як звычайна, малітва падзякі. Магутны. Наш народ, зрабі магутнай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. Песню славы заспявайма, мучаніка выхваляйма. О, Язафаце, о, Язафаце, літыні ў кароне, мы цябе клічам, мы цябе клічам, магутны патроне. Слава Табе, Божа, слава Табе, Божа, слава Табе, Божа. Дзякую Табе, Госпадзе, Божа мой, што Ты не адкінуў мяне грэшнага, але палічыў дастойным быць удзельнікам Тваіх святасцяў. Дзякую Табе, што Ты ўдастаіў мяне прыняць Твае святыя дары, але чалавекалюбны Уладару, што дзеля нас памёр і ўваскрос, і дараваў нам гэтае страшнае жыватворчае тайны, для дабра і асвячэння душ і целаў. Дай, каб яны былі мне для аздараўлення душы і цела, для прагнання ўсялякага супраціўніка, для прасвятлення вачэй сэрца майго, для супакою душэўных маіх сілаў, для веры непахіснай, для шчырай любові, для спаўнення мудрасці, для захавання Тваіх запаветаў, для павелічэння Тваёй боскай ласкі і для асягнення валадарства Твайго, каб я, захаваны імем Тваёй святасці, быў заўжды памятны Тваёй ласкі і жыў ужо не для сябе, але для Цябе, нашага Уладара і Дабрачынца, і, закончыўшы гэтае жыццё ў надзеі жыцця вечнага, дасягнуў непрамінальнага супакою, дзе безупынна чутны голас святых і пануе вечная радасць тых, што аглядаюць невыказную красу твару Твайго. Бо Ты сапраўднае жаданне і невыказная радасць тых, што любяць Цябе, Хрысце Божа, і Табе ўсё стварэнне перадае славу праз усе вякі. Амінь. Усемагутны спрадвечны Божа, Ты не хочаш смерці грэшніка, але жадаеш, каб навярнуўся і быў жывы, і які паслаў для нашага збаўлення адзінароднага Сына Твайго, які нам наказаў: прасіце, і будзе дадзена вам, шукайце і знойдзеце, стукайце і адчыняць вам. Да Цябе прыпадаем скрушлівым сэрцам і з слязьмі молім Цябе. Не судзі нас, але міласціва адвярні ад нас праведны гнеў Твой і судзі ж смертаносную пошасць, што ў гэты час род людскі дачасным, нібы мечам сячэ. Змілуйся над намі, Госпадзе, змілуйся над намі, і збаў людзей Тваіх, каб жылі здаровымі паводле Тваіх прыказанняў і праслаўлялі імя святое Тваё. Заступіся, захавай ад згубнай згубнай пошасці нашу бацькаўшчыну і наш народ. Уратуй усіх, што сцерагуць цэласць і спакой нашай краіны. Выбаў ад яе гэты горад і ўсе гарады і вёскі. Змілуйся і наведай тых, што церпяць ад гэтай хваробы. Падымі іх з ложа немачы і дай ім здароўе душы і цела. Душы ж тых, што ад гэтай хваробы ў праве веры і надзеі ўваскрасення ўжо спачылі, супакой святымі Тваімі, дзе няма ні болю, ні суму, ні плачу, але жыццё бясконцае. Малітвамі Найсвяцейшай Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, заступніцтвам святых бесцялесных сілаў і анёлаў-ахоўнікаў, ласкаю і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, Госпада нашага Ісуса Хрыста, якому належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне, разам з адвечным Тваім Айцом, і са святым, добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Віншую вас з настаўніка. Дзякую. Цябе таксама. Я ўжо не зусім актуальна. Все равно.